Усе, ну ці амаль усе мы чулі пра берасцейскую крэпасць. Некаторыя нават глядзелі нашы адмысловыя відосы пра яе. За што, дарэчы, вам вялікі дзякуй і плюс у карму. Але ж чамусьці мала хто чуў і ведае пра гродзенскую крэпасць, а там проста бамбяў і сама пабудова, і гісторыя вакол яе. Гэта не другая, а першая сусветная вайна. Ад той крэпасці дасюль захаваліся такія брутальныя бетонныя ўмацаванні вакол Гродна, і яны сапраўды ўражваюць. Толькі вось ніякай славы тая крэпасць не мела. Гэта чарговы прыклад таго, як Расія з больш як 5-мільённай арміі ў тую вайну шчасліва адграбала, а пасля развалілася. Гэта канал «Загляне сонцам». Давайте сёння паразмаўляем пра то, як у Гродна будавалі зорку смерці. Шановне гаспадарства, дзякуй, што мы па-ранейшаму ў тугезе. Дзякуй вам за прагляды і падтрымку, у тым ліку фінансавую. Калі хочаце далучыцца, усе адпаведныя спасылкі маюцца ў апісанні гэтага відоса. Кожная капейчына вельмі важна. Яшчэ раз дзякуй. Давайте працягнем глядзець гэты відос. Расія ўступіла ў першую сусветную 1 жніўня 1914 года, бо заступілася за братушак з Сербіі і пачала сваю мабілізацыю. А Германія ў адказ аб'явіла вайну ўжо ёй. Там быў такі эфект даміно. Хто каму ў Европе першым аб'явіць вайну? Ну, не пытайцеся, там все складана. Але калі хочаце відос эксплейнер, першая сусветная, што гэта была за дзіч, пішыце, калі ласка, ў каментарах. Мы адрэагуем. Расія рванула на ўсходнюю Пруссію, нават нешта там акупавала, правда, часова. Дарэчы, каб вы нас не лічылі русафобамі, вось вам маленькае адступленне. Тагачасныя расійскія афіцэры тады яшчэ вешалі салдатаў-гвалтаўнікоў, а вось у другую сусветную ўжо не. На поўдню рускія прыгнулі на Галіцыю і нават акупавалі Львоў. На той момант горад назывался Лемберг. Гэтую гісторыю львавяне запомнілі па масавых грабяжах. Але агулам расійская ваенная машына працавала, мякка кажучы, вельмі кепска. І немцы хутка ва ўсім у гэтым сарыентаваліся. Рускія атрымалі страшную паразу ў бітве пры Тенненберге. А немцы выпусцілі агромную колькасць паштовак з фотапруфамі. Расійскія палонныя, якія сумна валакуцца ў раёне Тыльзіта і Ольштена. Ну, а пасля ўжо немцы пайшлі на ўсход і занялі паў Беларусі. Але чаму нам цікавы ў гэтай гісторыі менавіта Гродна? Таму што горад у расійскім генштабе бачылі як цвярдыню. Цытадэль, непераможную цытадэль. І гэта гісторыя пра горад-крэпасць і тыя самыя гарадзенскія фарты. Трэба разумець, сам горад і да таго меў земляныя фарты. Плюс быў нашпігаваны рускімі войскамі, казармамі там всялякамі, плюс меўся палігон і ўсё такое. Але гэтага было замала. Таму ў 1912 годзе, за 2 гады да вайны, цар Мікалай II падпісаў указ пра будаўніцтва ў Гродні мега крэпасці. І пачалося. Кіраваў працэсам генерал-лейтенант Кайгародаў, ён пасля ўсё гэта і ўзначаліў. Мела паўстаць 13 фартоў, 19 літарных апорных пунктаў, плюс 23 нумарных апорных пунктаў, 13 вялікіх, усё рэшта крыху паменш. Бетонныя, здаравенныя махіны мелі проста акружыць горад кальцом, зрабіць яго агромнай крэпасцю. Ну, самім Гродна, дарэчы, былі абмежаванні на этажнасць звычайных будынкаў, бо крэпасць нельга будаваць высока ўгару, там толькі 5-6 паверхаў. Дагэтуль цяжка сказаць, колькі грошаў ва ўсё гэта было ўкладзена. Ёсць супер розныя падлікі. Тыпу прыкладна па 1 500 000 рублёў золатам на адзін форт, адзін толькі форт. Гэта без уліку дарогаў, мастоў, складоў, казармаў, сувязі і гэтак далей, бо там жа нехілая прадугледжвалася інфраструктура пад усё гэтае багацце. Фарты сапраўды ўражваюць нават зараз, нават падарваныя, бо гэта такія шматметровыя канструкцыі з глухога бетону з бронекаўпакамі, назіральнымі пунктамі. Плюс там уніз ідуць глыбокія шахты, галерэі, парахавыя склады і розная такая штуковіна. Дарэчы, на земляныя і бетонныя працы падцягвалі мясцовых сялянаў. А як інакш, скажыце, калі ласка. Карацей, вымалёўвалася такая сабе зорка смерці. Цікава, што ўжо 26 чэрвеня 1914 года, то бок да таго, як Германія аб'явіла вайну, камендант крэпасці генерал Кайгародаў падпісаў загад нумар 45 і аб'явіў па крэпасці вайсковае становішча.
Нармалёвае пытанне, дык што гэта ўсё значыць? Спыняліся будаўнічыя працы, бо тая крэпасць да канца яшчэ не была завершаная. Прыбіраліся розныя там рыштаванні, смецце, плюс пачалося ўзмоцненае рыццё акопаў паўсюль, дзе толькі можна. Паставілі калючку, каб кальцо абароны было цэльным. У жніўні ўвесь горад быў пераведзены на асаднае становішча. Хоць яго яшчэ пакуль ніхто не асаджаў. І гэта, канешне, вельмі цікава. Бо са жніўня 1914 па верасень 1915, калі немцы ў Гродно ўсё ж таки вайшлі, рускія мелі цэлы год. Нешта там латалі, але ў асноўным праводзілі земляныя працы. Ну і, зразумела, урачыстасці, як без усяго без гэтага. У лістападзе 1914 у крэпасць прыбыў цэлы цар Мікалай II. На машынкі, з эскортам і рознай прыгажосцю. І нават пагаварыў з народам, з дэлегацыяй сялянаў Сакольшчыны. Што сказаць? Малайчына. Увесь канец 14 і пачатак 15 гадоў прайшоў спакойна. Крэпасць адсвяткавала раство, хрышчэнне, а тым часам немцы пачалі падыходзіць бліжэй і бліжэй. Гэта ўжо люты 1915 года. Дарэчы, сам горад перманентна пусцеў, бо нехта валіў самастойна, а кагосьці гналі гвалтам. Гэта гісторыя на асобную серыю пра прымусова добраахвотнае уцікацтва з Беларусі ў Першую сусветную, калі людзей гналі на ўсход, а іх вёскі-казакі яшчэ і палілі даволі часта. Бо ува ўсёй гэтай гісторыі маецца адказ на пытанне, чаму на момант абвяшчэння БНР заходняя Беларусь аказалася пустая, амаль што бязлюдная. Але ж вернемся да крэпасці, ці ў крэпасць. Там збіраюцца розныя расійскія часткі. Ёсць артылерыя, 158 крепостных орудий, плюс 65 полевых, плюс гаубицы, плюс воздухоплавательная рота, плюс авиаотряд, то бок самолеты маюцца нават. Але сілаў гарнізона ўсё адно недастаткова, каб заняць і трымаць увесь перыметр. Бо набудавалі будь здароў. У горадзе панічны настрой, ідзе эвакуацыя чыноўнікаў. А калі чыноўнікі бегуць, гэта верны прызнак таго, што будзе масакра. Але самае цікавае, што пазіцыя каменданта крэпасці і абаронцаў сядзець і чакаць, ажыдаць падхода праціўніка. Гэта мела фатальныя наступствы, бо пазіцыі перад фронтавой лініяй нават за 10 кіламетраў занятыя не былі, нават у плане тупа назірання. Плюс побач немцы перамалвалі 20-й корпус рускай арміі. Ім з Гродна ніхто ў выніку не дапамог. Ну і камандаванне крэпасці, закуклілася ў сабе. Не разумела, што дзе робіцца. Інтэрнэта яшчэ не існавала. Напрыклад, 15 лютага ў крэпасць заехалі данскія казакі. Толькі ад іх там даведаліся, што немцы ўжо занялі горад Сейны, а гэта блізка Сувалак, той самы сувалкаўскі карыдор, пра які зараз вельмі шмат хто размаўляе. У тым жа лютым немцы ўжо ў Сапоцкіне, гэта зусім блізка Гродна. Ёсць фота з незлічонай колькасцю вазоў з розным дабром. Гэта немцы захапілі абоз 20-го корпусу рускай арміі, які працягваў ваяваць і працягваў гінуць. Ну і вось, немцы бліжэй і бліжэй. Нават адзін раз Гродно пабамбілі, скінулі ажно 6 бомбаў на мост і вакзал. Але агулам у крэпасці надалі ніхто ніфіга не разумеў. Адзін у адзін, як у СССР у 1941 годзе. Вось паказальны момант наконт гібелі 20-го корпуса. Цитата даследчыка тэмы. Тем временем, 20 февраля 20-й корпус попытался прорваться к фортам крепости. Они находились всего в 15 километрах. Интересно, что в Гродно даже не знали об этом. В результате последнего боя 20-го корпуса к крепости прорвались только 2 полка. Остальные попали в плен или были уничтожены. І тут, нарэшце, немцы даходзяць да той крэпасці. Ідуць непрацяглыя баі за пэўныя высоткі, але супер недоўга. Завальваць мясам крэпасць немцы не хацелі, таму 6 сакавіка адышлі. За гэтую кароткую абарону генерал Кайгародаў узнагароджаны ордэнам святого Уладзіміра II степені, плюс ордэнам Белага Арла з мячамі. Пра тое, што ў тым ліку, дзякуючы яму, 20-й корпус быў знішчана, усе шчасліва забылі. І зноў цішыня. З сакавіка па жнівень 1915 крэпасць жыве сваім жыццём. Баявых дзеянняў нема, зэра, татальная. Цікавая штука, але па факце мега-крэпасць выкарыстоўвалі ўвесь той час, адносна мірны час, як склад ці хаб, а не па прамому прызначэнні. Туды запіхалі яшчэ больш зброі. Ужо 734 орудия крепостной артиллерии, плюс 36 скорострельных орудий на ўзбраенні 7-го і 8-го туркестанскіх дывізіёнаў, якія сюды падвезлі вясной. Летом 1915 тут яшчэ створаны сапёрны і тэлеграфныя палкі. Гучыць, нібыта гэта мусіць уражваць. Але далей вялікае адступленне рускай арміі 1915 года.
20 жніўня камендант крэпасці атрымаў загад зверху. Калі коротка, вы, канешне, все хлопцы малайцы, але цікайце як мага хутчэй. Крэпасці больш няма. Але тут жа вы павінны упарта бараніцца. Ці вось пачытайце самі, як гэта ў выніку можна зразумець і як гэта можна трактаваць. Считать Гродно сильно укрепленным участком общей армейской позиции на Немане и на линии Гродно-Брест. Начать эвакуацию запасов Гродны, оставив из артиллерийского вооружения лишь необходимое для упорной обороны Гродненской укрепленной позиции, теми полевыми войсками, которые ее займут, не выделяясь из состава армии. Карацей, магчыма, у генштабе проста нехта прыкрываў сабе сраку. Таму загад атрымаўся настолькі незразумелым і двухсэнсоўным, то бок бараніцеся і цікайце, і ўсё гэта адначасова. Тады ж 20 жніўня пачалася эвакуацыя асноўных вайсковых сілаў, каб пакінуць у крэпасці бамжоў. Апалчэнне са слабой зброі. Гэта упразненне Гродненскай крэпасці, бо пакінулі з агромнага арсеналу на момант пачатку баёў усяго толькі 12 крепасных арудзій і 22 тысячы чалавекаў. Але гэта разам з апалчэнцамі, якія, насамрэч, бойцы не суперкласу, то бок не адмыслоўцы. 1 верасня немцы пачынаюць штурм фортоў. Вось наступная цытата. Особой ожесточенностью отличались бои за группы фортов номер 3 и номер 4. Отсутствие крепостной артиллерии делало их практически беззащитными. Германская пехота безнаказанно подходила к укреплениям, встречаемая только ружейным и пулеметным огнем. Находившиеся в тылу форта 6-дюймовые орудия Кане и 10-дюймовые орудия не смогли поддержать укрепления, так как у них были сильно изношены стволы. То бок, вось на халеру было ўсё гэта будаваць з жалеза, з бетона і засоўваць туды жывых людзей, але пры гэтым не даць ім артылерыі. Калі вы ведаеце нейкі адказ, напішыце яго, калі ласка, у каментарах. Наступны акт драмы. Рускія пачынаюць усё мініраваць і рыхтуюцца падрываць. То бок, немцы вядуць абстрэл асаднымі арудзіямі звонку, а свае, ў дужках свае, усё мініруюць унутры, то бок, малайцы. А салдаты не маюць паняцця, што рабіць. Плюс, уявіце сабе псіхалагічны стан чалавека, якога даўбяць з крупнакаліберных арудзяў ворагі, пакуль ён бачыць, як свае ж афіцэры мініруюць тое месца, якое ён абараняе. Нейкая бздура атрымоўваецца. Абарона 4-го форту, ён акурат мужна змагаўся, пакуль іншыя адседжваліся, проста нейкі чорны гумар. Трагедыя на трагедыі. А з кепкам быў забіты назіральнік. Ён скаціўся па ўнутранай лесвіцы і заблакаваў сваім целам дзверы на назіральны пункт. Форт аказаўся сляпы. Ніхто не бачыць, што і дзе адбываецца. Нямецкі снарад трапіў у калодзеж тэлефоннай лініі. Сувязі няма. Урэшце салдатам загадваюць выходзіць з казематаў і закідваць немцаў бомбачкамі, ручнымі. Але нейкі чэл падпаліў капсуль і падарваў сябе і сваіх братушак. Такое сабе. Хаос і кашмар. Гэта яшчэ не ўсё. У дадзенай сітуацыі капітан Дзясніцкі аддае сапёрам загад падарваць крэпасць. Але яго б'юць самі салдаты і адбіраюць бікфордавы шнуры, бо там унутры 150 параненых у галерэях, і ніхто іх эвакуяваць не думаў. Урэшце рэшт, немцы пяхоты туды зашлі і ўсіх узялі ў палон. З гэтага форту паспела збегчы 2 рускія афіцэры і 5 ніжных чыноў. Страты. Рускія згубілі пры абароне толькі 4 форта, 1000 чалавекаў, немцы 42 забітых і 169 параненых. Галоўнае, праход да гораду быў адкрыты. Але сам той 4-й форт захаваўся, бо ўсе астатнія падарвалі самі рускія. Мільёны рублёў з золатам падняліся ў паветра ў прамым сэнсе слова. Ад іх засталіся толькі велічныя руіны. Уначы рускія адступілі на іншы бок Нёмана, дзе зараз знаходзіцца стары горад. Увесь заходні занёманскі фарштат, левабярэжная частка, пакінуты. Што цікава, некаторыя фарты, гэта, напрыклад, 12 і 13, яшчэ гэта па іншы бок Нёмана знаходзіцца, абараняліся да 3 верасня, калі ішлі баі за горад. Але Кайгародаў не факт, што пра гэта нават ведаў. Бо немцы ўжо на той час фарсіравалі Нёман. Апошнія фарты высадзіў у паветра рускі вайсковы інжынер Батюшкін. Наўрад ці немцы яму далі за гэта медаль, а маглі б. Бо крэпасць Гродна яны знішчалі па ходу разам, з 2 рук, і непанятна, за што яны ваявалі. І вось немцы фарсіравалі Нёман, пачаліся гарадскія баі, гэта 2-3 верасня. Пры гэтым рускія яшчэ паспелі знішчыць шасейны мост, чыгуначны мост, плюс некалькі драўляных мастоў праз Нёман.
Вось дзеля справядлівасці, тут у людзей сапраўды талент знішчаць і падрываць інфраструктуру падчас адступлення. Ёсць вельмі шмат фота гэтых падарваных мастоў. Ну, сапраўды умеюць. Малайцы. А гарадскія баі вельмі цікава апісаў ваенкор Штефан Штайнер, рэпартаж якога трапіў у The New York Times. Там, канешне, вельмі атмасферна. Начная сцэна ля берага ракі была адной з непераўзыдзеных па велічы. Рака, якая тулілася між радамі дамоў на стромкіх берагах вышынёю ў 130 футаў, была асветленая выбухамі снарадаў. Шырокія струмені вады білі ўверх ад падаючых аскепкаў. Раптам магутны слуп полымя пераляцеў на іншы бераг, ствараючы гіганцкі дождж з іскраў і падпаленых фрагментаў. Моцным выбухам аглушыў роў гарматы. Гэта выбух нейкага расійскага складу боепрыпасаў, што выклікала шматлікія пажары ў ваколіцах, якія асвятлілі разваліны гіганцкіх мастоў праз Нёман, якія ляжалі напалову ў вадзе. Карацей, як у Фрэнсіса Коппалы, апакаліпсіс нау. Корэспандэнт апісвае гарадскія баі, хаос, нават слупы агню з падарваных рускімі фартом нумар 6 і 7. Побач палаюць казармы, а на вуліцах і ўздоўж чыгункі трупы рускіх. Штайнер прычым кажа, што яны абараняліся зацята, але цалкам безнадзейна. Што было пасля? Немцы занялі горад і пашлі далей на ўсход. Як выглядалі для Беларусі і жыхароў нашага краю тыя некалькі гадоў, першыя немцы, як казалі вяскоўцы, тэма на асобную серыю. Спойлер, выглядалі яны цікава, а ў плюсе аказаліся габрэі, як не дзіўна. Бо яны з немцамі гандлявалі, плюс камунікавалі. Мова ідыш вельмі падобна да нямецкай. Разумелі людзі адно аднаго. Немцы плюс дазволілі ім самакіраванне, забароненае пры расійскай імперыі. Беларусы таксама атрымалі карт-бланш, прынамсі на адукацыйную дзейнасць, ну, як і літоўцы. Адкрываць школы, гурткі, ўсё гэта. Тады ж упершыню ў гісторыі беларуская мова лацінкай з'явілася ў часовых нямецкіх пашпартах. Яны былі двумоўныя па-нямецку і па-беларуску. Урэшце, пры немцах у Менску была абвешчана БНР, а Гродно, трошкі пазней, стала другой сталіцай БНР, бо сюды перабраўся ўрад. Сам жа горад яшчэ некалькі разоў пераходзіў з рук у рукі. Літоўцы, палякі, бальшавікі. Пакуль урэшце, у 1920-м палякі пакінулі яго за сабой на бліжэйшыя 19 гадоў. Ці памятаеце вы генерала, якога я не магу агучыць, Кайгародава, які руліў гэтай крэпасцю? Дык вось, Кайгародаў у нямецкі палон не трапіў. Яго ў восень 1915 нават спрабавалі судзіць самі рускія за страчаную крэпасць. Ён спрабаваў бараніцца, маўляў, прасіў пакінуць яму 74 арудзія, але іх забралі фіг поймі куды і фіг поймі навошта. У кожным разе працэс ужо зімой таго года спынілі. Але што цікава, сам гэты генерал і нават штаб Гродзенскай крэпасці, як баявы і юрыдычная адзінка, існавала да 1916 года. То бок рускія марылі пра тое, каб вярнуцца, але не лёс. Іхная імперыя развалілася ўжо праз год. Далейшая біяграфія Кайгародава губляецца. Верагодна, ён быў забіты бальшавікамі ў Маскве ў 1918 годзе. Па выніку той дзіўнай абароны і трагікамічнай, на жаль, усе фарты, акрамя таго няшчаснага 4-го і апорнага пункта нумар 8, знішчаны. Ад астатніх засталіся велічныя руіны, якія не было сэнсу аднаўляць ніякай наступнай уладзе. Рускія вернуцца ў Гродна ды ў заходнюю Беларусь толькі ў 39-м, каб будаваць новыя умацаванні. Доты. Лінію Молатава і лінію Сталіна, каб ужо новыя умацаванні станавіліся бетоннымі грабамі для іхных салдат. Гэта мы, калі што, без абсалютнай іроніі. Проста у іх так атрымліваецца ўвесь час. Хто мы такія, каб ісці супраць іх звычак? Але гэта зусім іншая гісторыя пра 41 год. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Калі вам падабаецца наша праца, можна дапамагчы каналу капейчынай. Усе адпаведныя спасылкі маюцца ў апісанні гэтага відоса. Дзякуй за прагляд. Дзякуй за донат. І давайте беларусець разам.